Добрый день! Сёння 21 красавіка і ў нашым эфіры агляд навінаў Аршаншчыны за тыдзень. Прызначаны новы начальнік раённай міліцыі. Надвор'е зноў здзівіла аршанцаў снегам. Супраць бараньскай тэхнікі сувязі ўвялі новыя санкцыі. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Пасада кіраўніка аршанскай міліцыі была вакантнай больш за 2 месяцы пасля смерці папярэдняга Сергея Барвянкова. 17 красавіка калектыву Раусу назвалі новага начальніка. Ім стаў кіраўнік Кастрычніцкага раённага аддзелу віцебскай міліцыі Дмітрый Барадаўка. Ён пачаў міліцэйскую кар'еру адразу пасля школы, паступіўшы ў адмысловую навучальную установу. Працаваў у Чашніцкім раённым аддзеле на сваёй малой радзіме, дзе з часам стаў кіраўніком аддзелу. На пэўны час накіроўваўся ў Лепельскі раён, дзе таксама кіраваў мясцовай міліцыяй. Апошнім часам працаваў у Віцебску. Наколькі даведаліся нашы журналісты ад калегаў Барадаўкі па папярэдніх месцах працы, як кіраўнік ён дастаткова неканфліктны і ўвогуле добра характарызаваны як чалавек. За апошнія пару месяцаў вакантнымі аказаліся некалькі кіроўных пасадаў у выканкаме. Акрамя доўга незайманай пасады міліцэйскага начальніка, да гэтыя пары незанятымі застаюцца пасада начальніка аддзелу адукацыі, аднаго з намеснікаў кіраўніка выканкаму і начальніка арганізацыйнага аддзелу выканкаму. Надвор'е на гэтым тыдні зноў прынесла сюрпрызы на Аршаншчыну. 19 красавіка ў нашым горадзе зноў выпаў снег. Прычым раніцай ён выглядаў як паўнавартасная зімовая завіруха. Зрэшты, гэта не параўнаецца з тым, як засыпала, напрыклад, Віцебск, але ўсё ж таксама прынесла праблемы гораду. Раніцай у ім назіраліся дастаткова вялікія заторы і немалая колькасць аварыяў. Таксама на гэтым тыдні зноў падняўся Дняпро. Сіноптыкі прадказвалі, што гэта верагодна, але ж пад'ём ракі аказаўся надта высокім. Каля парку казачная краіна зноў затапіла набярэжную. Калі ж вярнуцца да аварыяў, то адна з іх скончылася трагічна. Гэта адбылося яшчэ 14 красавіка ў Шклоўскім раёне каля вёскі Гаваракі. Жанчына, якая была за стырном, на павароце не справілася з кіраваннем і вылецела з дарогі. Жанчына загінула, а ейны 47-гадовы пасажыр у выніку аварыі трапіў у шпіталь. Ледзь не скончыўся трагедыяй пажар на праспекце тэкстыльшчыкаў у ноч з 17 на 18 красавіка. Каля 4:30 ночы ў кватэры на першым паверсе адной са сталінак, недалёка ад льнокамбінату, быў заўважаны дым. Калі ратавальнікі прыехалі на месца, то здолелі выратаваць з задымленай кватэры 2 чалавек – маці і 26-гадовага сына. Аказалася, што сын неасцярожна пакурыў на канапе, потым пайшоў спаць, а ў гэты час канапа пачала дыміцца. На гэтым тыдні Злучаныя Штаты Амерыкі і Канада ўвялі новыя санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў і службовых асобаў. Пад новыя санкцыі патрапілі начальнік шклоўскай калоніі Александр Карніенка, начальнік рэжымнай часткі гэтай жа калоніі Сергей Карчэўскі, а з прадпрыемстваў пад санкцыі трапіла бараньская тэхніка сувязі. Ці паўплывае гэта на іх жыццё? На жыццё начальнікаў калоніі наўрад ці. Сумнеўна, што яны збіраліся наведаць ЗША ці Канаду. Адбіцца на тэхніцы сувязі тэарэтычна можа, бо ў ідэале прадпрыемства павінна вырабляць высокатэхналагічную прадукцыю ў сферы сувязі. Адпаведна, тэхніка сувязі не зможа закупляць за мяжой некаторыя дэталі для вытворчасці. Але ўлічваючы, што найбольш прадаваным таварам прадпрыемства ўсё яшчэ застаюцца закатачныя машынкі, наўрад ці гэта неяк паўплывае на эканамічны стан. Для закатачных машынак з-за мяжы, згодна з нашай інфармацыяй, нічога набываць не патрэбна. Вялікай шуміхі ў сеціве нарабіла на гэтым тыдні відэа з бальніцы Сямашка, дакладней з неўралагічнага аддзялення. На відэа бачныя пашарпаныя сцены, неідэальны стан прыбіральні для пацыентаў і адсутнасць рукамыйніка ў палатах. Асобна адзначана, што праз дзверы ў палату не можа прайсці інвалідны вазок, нават падлеткавы. Зрэшты, такі стан лякарні не надта арыгінальны. Скажам проста, у многіх лякарнях можна бачыць нешта падобнае. Больш жорстка людзі выказваліся ў каментарах. Можаце пачытаць іх у нашым інстаграме. Спасылкай на інстаграм пад гэтым відэа. Ёсць і людзі, якія гавораць, што гэтае відэа старое, а цяпер аддзяленне выглядае іначай. Дапамажыце нам разабрацца, дзяліцеся гэтай інфармацыяй і каментуйце. Не можам не нагадаць, што на гэтым тыдні 19 красавіка споўнілася 2 гады з моманту затрымання аршанскага прафсаюзнага лідара Васіля Бераснева.
На момант затрымання ў 2022 годзе яму было 72 гады і, адпаведна, шмат узроставых праблемаў са здароўем, якія ў калоніі толькі абвастрыліся. Галоўнае абвінавачанне як Бераснева, так і іншых кіраўнікоў прафсаюзу РЭП было ў самім удзеле ў прафсаюзе. То бок улады спачатку прызналі арганізацыю экстрэмісцкай, а потым абвінавацілі яе кіраўніцтва ва ўдзеле ў экстрэмісцкай арганізацыі. На дадзены момант Васіль Ціханавіч адбывае свой тэрмін у магілёўскай калоніі ўзмоцненага рэжыму ў мястэчку Вейна. Праваабаронцы заклікаюць пісаць і дапамагаць палітвязням. Хаця аршанскі Вітэн у рэгулярным чэмпіянаце заняў другое месца, што для фанатаў каманды ўжо няўдалы вынік, уся барацьба ў міні-футболе яшчэ наперадзе. Неўзабаве стартуе вырашальны этап беларускага першынства. Але ёсць станоўчая навіна і па-за гэтым. Адразу 3 гульцы Вітэну выкліканыя ў нацыянальную зборную. Гэта Артём Зуёнак, Максім Батурын і Павал Рагавік. Першая гульня на момант выхаду гэтага роліку ўжо адбылася ў Магілёве, а 22 красавіка тамсама пройдзе яшчэ адна сустрэча. Супернік беларускай камандай зборная Туркменістану. На сёння ў нас усё. Не забывайцеся, што вашыя падабайкі, каментары, перадрукі і падпіскі вельмі ажыўляюць наш канал і надаюць яго журналістам матывацыі да працы. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы на наступным тыдні.